Катлеты з дзічыны, ролы з мяса лося ды закускі з аленя, а таксама шматлікія рыбныя стравы. Гастранамічны фестываль — магчымасць паспрабаваць багацце пушчанскага смаку, пазнаёміць гасцей са шматбаковай нацыянальнай кухняй і захаваць традыцыі беларускай гасціннасці. Попробовали рыбку, в ресторан зашли, Мяско тоже вкусно. Оленя, зубра. Все попробовали. Очень вкусно. Фудкорты размясціліся пад адкрытым небам каля варотаў маёнтка Дзеда Мароза. За званне лепшай каманды кухараў спаборнічаюць усе кафэ і гандлёвыя кропкі нацыянальнага парка. У меню рэцэпты, якім ужо не адно стагоддзе. Ёсць і навінкі. Кухары дзеляцца любімымі нарыхтоўкамі. Вось гэта, напрыклад, скаракі, аналаг дранікаў на пушчанскі лад. Сутки мариновали мясо дичи, потом на крупной терке трется картофель, добавляется яйцо, мука, сметана, как на драники. Очень быстро жарится, и с маленьким кусочком мяса можно накормить всю семью. Поэтому экономным хозяйкам на заметочку. Фестываль праходзіць напярэдадні маслянічнага тыдню, таму і галоўны пачастунак свята — бліны. Аб сакрэтах стварэння гэтай стравы можна даведацца падчас майстар-класа і адразу прадэгуставаць. І вось тут выстраілася сапраўдная чарга. Маленькія госці спрабуюць сябе ў ролі кухараў і ўжо даведаліся, што галоўны інгрэдыент бліноў — добры настрой і усмешка. Я впервые готовлю свои блины себе, и было очень интересно. А вось дарослыя з асалодай частуюцца. Попробовали практически все, продегустировали. Блинчики пробуем. Очень До этого вкусные, уху. Не уху попробовали, компот. Пакуль за варотамі ваўсю фестываляць, у маёнтку галоўнага зімовага чараўніка рыхтуюцца да падарожжа. У далёкі шлях на паўднёвы полюс збіраюцца Сцюжа, Завіруха ды Мяцеліца разам са Снегурачкай і матуляй Зімой. По нашим сказочным понятиям это не расставание, поскольку телепорт в домике Деда Мороза позволяет нам в любое время, даже из Антарктиды, оказываться здесь и Деду Морозу нас тоже навещать. Они уезжают в Антарктиду к полярникам белорусским. Они еще не покинули станцию в Антарктиде, гора Вечерняя. И моя семья присоединится к научным исследованиям и будут разбираться, в чем такая аномальная зима. Пакуль сям'я будзе вывучаць клімат, пушчанскі чараўнік працягне сустракаць гасцей. И я из Сибири, мы сюда приехали из города Томск, замечательный город, университетская столица Сибири, да и вообще в целом России. И, честно сказать, мы поражены увиденным. Приехали из города Свислочь Гродненской области. Мы приехали посмотреть, как живет Дед Мороз, и загадали желание. Мы очень любительницы сами создавать чудеса и волшебные моменты в своей жизни. И узнав, что здесь такой чудесный сегодня праздник, обязательно решили принять участие. Потому что мы всегда верим, что счастье и радость рядом. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».